Больше за 186 кілометраў мясцовых дарог будуць адрамантаваны на Гродзеншчыне ў бягучым годзе, а таксама 407 метраў пагонных мостаў. На гэтай мэты прадугледжана амаль 67 мільёнаў рублёў. У гэтым ліку і сродкі з абласнога бюджэту. Работа выконваецца ў рамках рэалізацыі мерапрыемстваў дзяржаўнай праграмы «Дарогі Беларусі» на 2021-2025 гады. У ліку прыярытэтных па-ранейшаму застаюцца пад'езды да аграгарадкоў, сацыяльна значных аб'ектаў, сельгаспрадпрыемстваў, участкі дарог з рэгулярным транспартным паведамленнем. У планы ўключаны тыя ці іншыя аб'екты ва ўсіх раёнах вобласці. Усяго больш за 160. Таксама адрамантуюць аўтапавільёны, пасадачныя пляцоўкі, пешаходныя дарожкі. Так сёлета завершыцца капітальны рамонт аўтадарогі Гродна-Старадубовая-Адельск на ўчастку ад мікрараёна Альшанка да перасячэння з трасай М6. Работы будуць весціся на ўчастку працягласцю 1,6 кіламетра. Што тычыцца мастоў, плануецца капітальны рамонт будавання праз раку Нюман у Навагрудскім раёне, праз Рось у Ваўкавыскім, пачнуцца маштабныя работы на пуцеправодзе праз раку Шчара ў Слонімскім раёне.